и Сына, и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. Дорогие браты и сестры, распачинаем гэтую літургію, гэты новый год літургічны і гэты новый перыяд адвенту словамі «Мараната». Гэта словы габрэйскія, якімі заканчваецца Святое Пісанне, заканчваецца кніга Апакаліпсіса святога Яна. І гэтыя словы менавіта так і перакладаюцца: «Прыйдзі, прыйдзі, Пане Езу». Распачынаем новы этап нашага жыцця, новы этап жыцця Касцёла. І гэта таксама, гэта Еўхарыстыя для нас з'яўляецца знакам таго і запрашэннем распачаць новае жыццё. Хрысціянін гэта той, хто нястомна распачынае ад нова. І распачынаючы гэтую святую літургію, варта падумаць, што б я хацеў нанова ў сваім жыцці распачаць. Якія справы, якія рэчы я хацеў бы завяршыць у сваім жыцці, якія мне ўжо не патрэбныя, а якія хацеў бы наадварот распачаць, якія звычкі хацеў бы новыя набыць, што б хацеў я рабіць і куды ісці. Сёння таксама вялікая радасць для нашай супольнасці парафіяльнай і міністранцкай. Зноў будзем прымаць у вышэйшы афіцэрскі склад у міністранты кнігі і ў міністранты святла. Вось гэтыя сімпатычныя 11 чалавек будуць сёння прынятыя. Гэтую святую імшу цэлебрую за нашу парафію, за нашых міністрантаў, за ўсіх тых, каму сёння найбольш патрэбна нашая малітва. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освяціў гэтую воду, якою мы будем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаны таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Покорно молим Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні, няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Иордану радуйтесь, наш Спаситель приходит, воды життя прилиться в пустыне, воды Иордану.
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую еўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Молімся. Усемагутны Боже, просім Цябе, дай верным Тваім такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень, далучаныя да Яго выбраных, маглі дасягнуць валадарства нябеснага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытання кнігі прарока Єремії. Вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі я выканую абяцанне, якое абвясціў пра дом Ізраіля і пра дом Юды. У тыя дні і ў той час я ўзгадаю для Давіда парастак справядлівасці, і будзе ён чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У тыя дні Юда будзе збаўлены, і Єрусалім будзе жыць бяспечна, і назавуць яго Пан, наша справядлівасць. Гэта Слова Божае. Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Дай спознать Твои дороги, Пане, и навучи мяне стежкам Твоим. Вядзі мяне ў праўдзе Тваёй і навучы, бо Ты мой Бог і збаўца. На Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Пан добры і справядлівы, таму паказвае грэшнікам шлях. Ён кіруе прыніжанымі у справядлівасці і навучае пакорных шляхам сваім. На Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Усе сцежкі Пана — гэта міласэрнасць і вернасць для тых, хто захоўвае запавет і наказы Яго. Пан добразычлівы да тых, хто Яго баіцца, і запавет свой Ён адкрывае ім. На Тебе, о Пане, узношу я душу мою. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да тэсаланікійцаў. Браты, няхай памножыць вас Пан
і перапоўніць вас любоўю адно да аднаго і да ўсіх, якую і мы маем да вас, каб умацаваць сэрцы вашыя беззаганнымі ў святасці перад Богам і Айцом нашым у час прыйсця Пана нашага, Езуса, з усімі ягонымі святымі. І ўрэшце, браты, просім вас і молім у Пану Езусе, каб вы, прыняўшы ад нас тое, як трэба вам сябе паводзіць і дагаждаць Богу, як вы і паводзіце сябе, каб больш у гэтым узрасталі. Бо вы ведаеце, якія мы далі вам наказы ад Пана Езуса. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час абыходзіў Езус усе гарады і вёскі, навучаючы ў іхніх сінагогах, абвяшчаючы Євангелие, валадарства і вылечваючы усялякую хваробу і усялякую немач. Убачыўшы натоўпы людзей, ён злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастыра. Тады ён кажа вучням сваім: «Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё». І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі, а ідучы, абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма і давайце». Гэта слова Пана. Прысядьце, калі ласка. Няхай прыступяць тыя, якія маюць быць устаноўленыя міністрантамі кнігі і святла. Тимофей Савянок. Матвей Вяжевич. Яков Дасюкевич. Доминик Гаранин. Яуген Апанель. Уладислав Остроушко.
Кирилл Косяк, Андрей Стрэш, Артем Гурштынович, Игорь Лопата, Константин Губко, Шановны отец Улад, прашу об устанаўленні гэтых кандыдатаў міністрантамі кнігі і святла. Ці яны усведамляюць велічыню годнасці служэння і абавязкаў. Былі аб гэтым павучаныя. З Божаю і вашаю дапамогаю выбіраю гэтых кандыдатаў да выконвання паслугі міністранта кнігі і святла ў літургічным сходзе. Дзякуем Пану Богу. Присядьте, хлопцы. Дарагія браты і сёстры, пэўна, калі вы прыйшлі сёння ў касцёл, то звярнулі ўвагу на гэтую прыгожую дэкарацыю, якая ў нас ёсць, на гэтыя 4 свечкі, якія ў гэтым годзе асабліва прыгожыя, дзякуючы клопату многіх людзей у нашай парафіі, брата Сергея, брата Андрэя, спадарыні Марыны, нашай моладзі. Таксама, пэўна, звярнулі ўвагу, што колеры памяняліся. Мы ўсе добра ведаем, што у касцёле кожны колер, кожны знак, кожная дэкарацыя мае сваё значэнне і мае сваю місію таксама. Мае нам дапамагчы штосьці сабе ўсвядоміць, дапамагчы ўвайсці ў пэўную рэчаіснасць. Гэта не проста знак, не проста сімвал. Гэта як дзверы, запрашэнне ўвайсці ў пэўную таямніцу. Ёсць такія таямніцы нашай веры, якія словамі толькі выказаць немагчыма. А мы, людзі, маем не толькі зрок, не толькі вушы, але маем таксама і усе паўнату гэтых органаў пачуццяў. І таму касцёл, сам Христос даў касцёлу знакі, з дапамогай якіх мы можам быць удзельнікамі таямніцаў. І сёння мы распачынаем гэты вельмі прыгожы час адвенту. Здараецца так, яшчэ здараецца, што до сих пор чую, што людзі самі кажуць, што не ведаю, можа мы прыйдзем да вас у посце. Я кажу, якім посце? Гэты, што перад Божым нараджэннем, да? Вельмі хацеў бы зазначыць, што неправільна называць адвент постам. Гэта іншы перыяд, гэта асаблівы перыяд. Пост мае, вялікі пост, маю на ўвазе, мае сваю вымову, сваё значэнне. Ён рыхтуе нас да іншай урачыстасці. Адвент, ён мае сваё значэнне. І вось пару слоў бы хаця бы хачу сказаць пра адвент, пра тое, чым ён ёсць. Вельмі удзячны дамініцы і хоры, што заспявалі гэты спеў «Мараната» на самым пачатак. Гэты спеў, калі вось хтосьці чытаў кнігу Апакаліпсіса, усяго таго, што дзеецца там, ведаем, што там розныя, часамі вельмі страшныя падзеі ў свеце дзеюцца. Ёсць змаганне добра са злом, ёсць пераслед хрысціянаў там, ёсць смерць прарокаў і ёсць вялікае слова надзеі, канчатковай перамогі Пана. І ўся гэта кніга заканчваецца такім галодным, такім поўным, такога, ведаеце, поўным любові, чакання словам «Мараната». Это вось, яна заканчваецца «Пане Езу, прыйдзі». Вось, вельмі цікава, што Святое Пісанне заканчваецца менавіта так. Яно як бы не ставіць кропку, а яно як бы распачынае час вялікага чакання на тое, што ён прыйдзе. І адвент, гэта слова з лацінскага перакладаецца як прыход. Так, вось адвент, гэта адвентус, прыйсце Пана, прыход. І менавіта гэта сутнасць таго, што мы перажываем. Гэта не зусім пост. Гэта час, калі мы запрошаныя адкрыць у сваім сэрцы гэты голад, адкрыць патрэбу. Ці ўвогуле я патрабую, каб Христос прыйшоў да мяне. Каб я адказаў сабе пытанне, на што я спадзяюся ў гэтым жыцці, на што я раблю стаўку, што мяне ажыўляе, пра што я клапачуся кожны дзень, каго я чакаю. Вось сапраўды,
Ці ёсць сярод нас хтосьці, хто ўвогуле не мае ад жыцця ніякіх чаканняў? Ну, увогуле. Думаю, што не. Хтосьці чакае, можа, ўжо калі прыйдзе да хаты і ўрэшце драмане. Хтосьці чакае, што трэба ўжо гатовіць есці пачаць. Хтосьці чакае, што атрымае крыж міністранта кнігі ці пелерынку міністранта святла. Хтосьці чакае, можа, таго, што мае адбыцца на гэтым тыдні. Розныя чаканні маем. Хтосьці большыя, хтосьці меншыя. Чаканне ўпісана ў натуру чалавека. Але Адвент, ён падказвае нам, што ёсць чаканні, якія нас расчаруюць, а ёсць чаканні, якія нас вельмі усцешаць, вельмі абрадуюць, дадуць нам жыццё. І сённяшняя літургія слова пачынаецца з таго, што вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі я дам, калі я спашлю, калі я збаўлю. Бог нам дае абяцанне, дае нам вось пункт, каго і чаго сапраўды трэба чакаць. Каго і чаго сапраўды трэба чакаць. Браты і сёстры, калі казаць пра прыход Хрыста, веру, што ўсе мы, якія прыйшлі ў гэтую святыню, што мы ўсё ж такі чакаем на Хрыста. І ведаем, што падчас Адвенту мы святкуем два прыйсці Езуса Хрыста. Перадусім мы разважаем, рыхтуемся да другога, да таго прыйсця, якое будзе канчатковым, вырашальным, самым галоўным, якое выканае ўсё, якое расставіць усё на свае месцы, якое дапоўніць справядлівасць. Христос, які прыйдзе і адкажа на ўсе нашыя пытанні, на нашыя голады, дасць нам гэтую любоў, ён прыходзіць для нас. Але таксама мы у другой частцы Адвента, апошнія гэтыя 9 дзён, мы будзем больш успамінаць, наноў перажываць тое, як ён прыйшоў першы раз у гэты свет, як Слова сталася целам, як Езус нарадзіўся. Але гэтыя два прыйсці, гэта таксама яшчэ не ўсё. Быў такі святы Бернард з Клэрво, і ён пісаў, што хоць звычайна гаворым пра два прыйсці, насамрэч іх тры. Паміж першым і другім, перерывчык небольшой, паміж першым і другім ёсць трэцяе прыйсце, якое адбываецца кожны дзень да кожнага чалавека, што Христос прыходзіць сёння, і ён прыходзіць сёння да цябе. І няма іншага варыянта, не можа так быць, каб ён у тваё жыццё не прыходзіў, немагчыма. Можа быць так, што я гэтага зусім не бачу, можа быць так, што я гэтага зусім не адчуваю. Нема гэтага прыйсця. І вось чаму так адбываецца? Над гэтым таксама трэба паразважаць у Адвенце. Ці я сустракаю Езуса кожны дзень, ці бачу, што ён да мяне прыходзіць у слове, у другім чалавеку, у сітуацыях розных радаснейшых і сумнейшых з майго жыцця. Ці бачу я Езуса ў сваім жыцці? У іншым Евангелі, якое таксама бярэцца на гэты сённяшні дзень, у фрагменце, Езус кажа, это ў Лукі, звярніце ўвагу на тое, каб у той дзень, калі я прыйду, вашыя сэрцы не былі абцяжараныя ён кажа, з абжорства, з п'янства, з розных жыццёвых клопатаў. Вось, вельмі будьце уважлівы, каб не былі сэрцы абцяжараныя, каб вы маглі ў той дзень стаць перад Сынам Чалавечым. Вельмі прыгожае слово. Можа быць так, што Езус прыходзіць, то есть гэта дакладна ёсць так, што Езус прыходзіць у маё жыццё сёння, але я яго не чую, бо маё сэрца абцяжаранае рознымі жыццёвымі клопатамі. Можа быць абцяжарана грахом, які засляпляе мяне, які знявольвае. Але можа быць нават добрымі рэчамі абцяжаранае. Нават вось успамінаю такога брата нашага, сталяра, такі у нас брат Калікст Клочка, ён памёр гадоў 10 таму, ён цяпер з'яўляецца слугой Божым. Для нашага касцёла ён асабліва блізкі, таму што вось тыя канфесіяналы, у якіх мы спавядаемся, ён зрабіў сваімі рукамі. Ён вось многа гадоў працаваў у Любліне, там, дзе у нас семінарыя. Многія браты яго памятаюць і вельмі любяць. Ён быў простым братам, і ён калісьці распавядаў братам такую гісторыю, што аднойчы настаяцель папрасіў яго зрабіць пад тэлефон тумбачку. Ну, так вось, тады яшчэ не было так мабільнікаў так, у абіходзе такім, або на калідоры тэлефон. Ён кажа, нейкая страшная тумбачка, зрабі добрую.
Ну і гэты брат быў такім сталяром, што ён кожную працу так прымаў блізка да сэрца. Ён казаў, што так хацелася вось гэтаму настаяцелю зрабіць нешта добрае, прыгожае. І ён там гэтую там маляваў гэтую тумбачку, думаў, казаў, прыходжу ў хор на малітву, малюся, а мне гэта тумбачка з галавы не выходзіць. Ну, не, трэба будзе тут яшчэ гэта падрабіць, тут падрэзаць, тут гэта там, да? Ну вось, кажа, вельмі часта на малітве проста вот улятаў, пра эту тумбачку думаў, зрабіў, кажа. Вось, так стараўся. Гвардіян побачыў, настаяцель, кажа, што ты за лухту зрабіў? Слухай, што такое вообще? І ён кажа, для мяне это як абухом па галаве было. Кажа, тады я зразумеў, кажа, адно, што вось, тады мне, кажа, у сэрцы было шкода толькі таго, колькі я вось, напрыклад, часу на малітве, калі я мог проста вось пачуць слова Езуса, я змарнаваў, што думаў толькі пра гэту тумбачку, да? А вось Бог яго як бы так ачысціў вось ад гэтых ад абцяжарнасці сэрца, ад гэтых жыццёвых клопатаў. Гэта было добры клопат. Ён хацеў зрабіць дабро. Але глядзіце, нават гэтае такое чаканне, гэтае перажыванне не дазваляла яму дзесьці ў поўні пачуць, што сёння менавіта у тую гадзіну Бог хацеў яму сказаць. І ў пэўны момант ён перажыў такое расчараванне. І мы вельмі часта многа працуем, і для дзяцей стараемся, і для ўнукаў, і думаем, што можа хоць нас усміхнуцца, абдымуць, скажуць, бабуля, цябе люблю, ты мяне самае лепшае. Вось. А вот гады мінаюць, яшчэ ні разу не сказалі. Ну, можа, сразу, калі толькі там, да, ўсё. А вот хацелася бы, можа, штосьці, які знак внимания, можа, каб градкі памаглі. Ну, так не заўсёды бывае, да? Вось, і там у касцёл падвезлі ў нядзелю. Ну, так чакаем, маем чаканні вялікія, але потым бачым, што нават гэтыя жыццёвыя клопаты, вот мы робім, стараемся, а яны ўсё роўна таго, чаго нашае сэрца патрабуе, нам не даюць. Банальны прыклад прывёў. Мы, напэўна, лепшае можам прывесці. Але сёння нас Христос запрашае, каб вот адвент, гэта той час, таму колер фіялетавы, такі, які не вельмі яркі, не рэжа вочы, да? Вось, не спяваем мы сёння хвала на вышынях Богу, каб замнога гуку не было. Чаму? Каб мы маглі пачуць, а што там робіцца ў гэтым сэрцы? Што яго абцяжарвае? Ці маё сэрце няма там чагосьці, што заглушае прыход Езуса? Таму адвент гэта не столькі пост у значэнні, што там мяса не есці, тартоў, там не ведаю чаго. Гэта перадусім закрыць каналы, якія мяне заглушаюць. Можа, найлепшым бы такім перажываннем адвенту было б, ну, сапраўды, трошкі адрубіць свае каналы інфармацыйныя якісь, там, менш у інтэрнэце праводзіць час, менш у тэлефоне, пабыць сам сабой, выйсці, паглядзець на марозік, да, на прыроду троху так, пачуць сваё сэрца, дзесьці вечарам запаліць, можа, свечку так, разважаць штосьці, што ў мяне робіцца, пра тых, каго я люблю, вось, чаго я так сапраўды хачу. Вось гэта адвент, гэта чаканне на прыход Хрыста, гэта лёгкае сэрца, да якога нас Бог запрашае. Дарагія хлопцы, вось таксама прымеце паслугу, якая вельмі звязана з адвентам, бо і ў кнізе, якой міністранты кнігі будуць асабліва займацца, гэта кніга імшалу, гэта усе святыя кнігі, там хаваецца надзея для ўсіх гэтых людзей, якія прыходзяць. Там Бог праз іх, праз гэтыя словы прыходзіць да людзей, прыходзіць. І гэтае служэнне кнігі дапамагае Богу прыйсці ў сэрца людзей. Служэнне святла, служэнне са свечкамі, яно прыгадвае аб тым, што сапраўдным святлом жыцця чалавека з'яўляецца Христос. Святлом ліхтарыкам на сцежкі. Слова Тваё – святло для маіх сцежак, кажа Псальм 119. Гэта значыць тое, што мы часта не ведаем, што выбраць, за што перажываць, ці перажываць, ці не перажываць. Слова Божае асвятляе гэты выбар. І таксама вашае служэнне будзе дапамагаць нам вось убачыць у Хрысце сапраўднае святло нашага жыцця. Няхай гэты адвент будзе для нас вельмі плённым, прыгожым, добрым, сабе і вам гэтага жадаем. Амен.
Дарагія кандыдаты, перад тым, як будзеце ўстаноўленыя міністрантамі кнігі і святла, перад усёй нашай супольнасцю выкажыце цяпер сваю волю прыняцця і добрасумленнага выконвання службы. Для гэтага пытаюся кожнага з вас. Ці хочаце служыць у літургічнай службе як міністранты кнігі і святла? Хочам. Дарагія кандыдаты, для ўмацавання вашай волі злажыце цяпер перад усім літургічным сходам свае абяцанні. Мы дзякуем Табе, Господи, што паклікаў нас да супольнасці міністрантаў. Дапамажы нам, Езу, пабожна, рупліва і радасна выконваць святыя абавязкі міністранцкай кнігі на Божую хвалу і для добра маёй супольнасці парафіяльнай. Кнігі, з якіх касцёл моліцца, у часе святой літургіі, хачу з глыбокай павагай шанаваць. Так мне дапамажы усімагутны Господи і ўсе святыя заступнікі міністрантаў. Мы дзякуем Христу за ласку міністранцкага паклікання, клянёмся выконваць святыя дзеянні міністранта святла пабожна, рупліва і радасна, на Божую хвалу і для добра маёй парафіяльнай супольнасці. Няхай мне дапаможа Пан Бог і святы Станіслав Костка. Пакорна просім Пана Бога, каб паблагаславіў гэтых выбраных на міністрантаў кнігі і святла. Божа Ойча, выслухай нашыя малітвы і ў сваёй дабрыні благаславі гэтых сваіх слугаў, якія хочуць аддацца паслузе пры Тваім алтары як міністранты кнігі і святла. Учыні, каб вытрывалі ў добрым і праз шчырае сяброўства з Христом Святаром былі годнымі служыць Табе ў валадарстве нябесным. Праз Христа, Пана нашага. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант кнігі. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант кнігі. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант кнігі. Вось знак Твайго служэння Господу. Служы верна Богу і людзям, як міністрант кнігі. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Вось знак Твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла.
Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Вось знак твайго служэння Богу. Служы верна Господу і людзям, як міністрант святла. Молімся. Усемагутны вечны Божа, паблагаславі гэты крыж міністранта кнігі, каб той, які будзе яго насіць, з дапамогаю твоей ласкі верна трываў у святой паслузе, праз Хрыста, Пана нашага. Пане Езу Хрысте, Ты нас паклікаў, каб даваць сведчанне веры перад людзьмі. Просім Цябе, паблагаславі гэтыя пелерынкі і ўзмацні давер і вернасць Табе ўсіх тых, хто будзе іх насіць. Праз Хрыста, Пана нашага. Прымі гэты крыж і насі яго на сваім сэрцы, каб заўсёды нагадваў Табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Хрысту, твайму Господу, на кожным месцы. Для большей хвалы Богу. Прымі гэты крыж і насі яго на сваім сэрцы, каб заўсёды нагадваў Табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Хрысту, твайму Господу, на кожным месцы. Для большей хвалы Божьей. Прымі гэты крыж і насі яго на сваім сэрцы, каб заўсёды нагадваў Табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Хрысту, твайму Господу, на кожным месцы. Для большей хвалы Божьей. Прымі гэты крыж і насі яго на сваім сэрцы, каб заўсёды нагадваў Табе, з якой адданасцю і пабожнасцю павінен ты служыць Хрысту, твайму Господу, на кожным месцы. Для большей хвалы Божьей. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак тваёй службы. Для большей хвалы Божьей. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак тваёй службы. Для большей хвалы Божьей. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак тваёй службы. Для большей хвалы Божьей. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак тваёй службы. Для большей хвалы Божьей. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак тваёй службы.
Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак твоей службы. Прымі святло Хрыста і будь святлом для братоў. Гэта знак твоей службы. Ну, прывітаем новыя паслы. Браты і сёстры, вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Jesуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасуднага Айцу, ради якога ўсё сталася, Ён для нас людзей і для нашага збаўлення зышоў з неба і вцелавіўся ад Духа Святого, Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны пост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Чакаючы прыйсця збаўцы нашага Jesуса Христа, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы свету Євангелія, дапамагаў людзям сустрэцца з Христом. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Христус, прыйсце якога мы чакаем, напаўняў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб ён клапаціўся аб захаванні веры і нястомна паглыбляў яе. Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве. Цябе просім. Молімся аб Божым бласлаўленні, патрэбных ласках апецы Маці Божай для сям'і Паўла і Рэгіны, аб паспяховай аперацыі для Віктара і Часлава, таксама аб ласцы выздараўлення для іх. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб яны атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўнены спакоем. Праз Христа, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Так само на користь нам и всему костю святому. Пане наш Боже, прими просим гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі, і якія сыноўняя данасцю Табе ахвяруем. Учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану, Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа, нашага Пана. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Воссоздана вершиня, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму, у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна, выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисусу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягония. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам.
Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрэшэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Бог так полюбил нас, что спаслав нам як Збавителя Своего единородного Сына, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святилися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно з Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Знак супокою. Baranku Boży, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Baranku Boży, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Baranku Boży, який береш на себе гріхи світу, а дари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Панадорыць нас шчасцем, а зямля наша дасць свой плён.
Помолимся. Боже наш Ойче, няхай плённым будзе нашу делу гэтай таямніцы, праз якую Ты вядзеш нас, зямных пілігрымаў, па дарозе да неба, і вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты, праз Христа Пана нашага. Ну, яшчэ трошачкі цярплівасці, паслухайце парафіяльныя аб'явы. Вось. Ужо ў бліжэйшай нядзелі прыняцця новых паслуг міністранцкіх не будзе, таму будзе імша раней заканчвацца. Але шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва хачу падзякаваць брату Сергею за ідэю гэтай дэкарацыі, а таксама за падрыхтоўку міністрантаў да гэтай урачыстасці. Таксама тым, хто выконваў гэтую дэкарацыю, дзякую гаспадарыні Марыне, фларысту, брату Андрэю Шастакову, Віцы, Машы, усім тым, хто гэта прычыніўся, хто мае ідэі, хоча штосьці ў парафіі зрабіць. Прыгожа, гэта вельмі вялікая радасць для нас. Дзякую усім тым, хто прыбіраў на гэтым тыдні ў касцёле. За кожнае дабро і малітву няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Як мы ўжо заўважылі, да, і сказалі не раз, што адвент распачаўся, і ў сувязі з гэтым трошкі іншы расклад набажэнства ў нашым касцёле будзе ў гэты перыяд, у снежні. Кожны дзень, акрамя панядзелку, раніцай, а 6:15 будзем спяваць гадзінкі аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пасля гадзінак у 6:45 будзе ранішняя святая імша. То бок, да Божага нараджэння святой імшы 7:15 не будзе, яна пераносіцца на паўгадзіны раней, будзе ў 6:45. Нашых дзяцей асабліва запрашаем на раратнюю святую імшу, якая будзе адбывацца па серадах і суботах. Прыгадаем, што ў панядзелкі ранішняй святой імшы няма. І гадзінак тоже. На гэтым тыдні адзначаем. У аўторак, 3 снежня, ўспамін святога Францішка Ксаверыя, прэзбітара. У пятніцу, 6 снежня, ўспамін святога Мікалая, біскупа. З-за няпростых кліматычных і візавых умоў святы Мікалай з падарункамі абяцаў выйсці з намі на сувязь бліжэй да Божага нараджэння. Вот так, інфармацыя для тых, хто чакае падарункаў ад святога Мікалая. У суботу, 7 снежня, ўспамін святога Амброзія, біскупа і доктара касцёла. Паколькі 8 снежня прыпадае ў гэтым годзе на нядзелю, наступную, то урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі пераносіцца на панядзелак 9 снежня. Гэта абавязковая урачыстасць, расклад імшаў падам у наступную нядзелю, каб ужо не блытацца. Сёння падчас вячэрняй святой імшы будзем маліцца за нашых імяніннікаў, за братоў Андрэяў, Андрэя Шастакова, Андрэя Зуя, Андрэя Жылевіча. Вось святая імша будзе ў іх інтэнцыі, таксама можна будзе іх павіншаваць. А пасля святой імшы і віншаванняў яшчэ сёння запрашаем на адарацыю Найсвяцейшага сакраменту з малітвай праслаўлення, са спевамі прыгожымі, разважаннямі. Хто мае час і хоча на пачатку месяца Хрыста праславіць, сардэчна запрашаем. Увага! У бліжэйшую пятніцу, 6 снежня, а 18:45, то бок пасля вячэрняй імшы, у нашым касцёле адбудзецца пакутнае набажэнства для нашай парафіі, якое будзе адбывацца кожную першую пятніцу месяца. Падчас гэтага набажэнства зможам пачуць невялікую катэхезу на тэму споведзі, на тэму граху, каб лепш разумець гэты сакрамент. Таксама будзе магчымасць памаліцца, пабыць перад Найсвяцейшым сакраментам выстаўленым. І таксама гэта добрая магчымасць падрыхтавацца і скарыстацца сакраменту споведзі, так без спеху, не так, як у нядзелю, ведаеце, як нас многа, але сапраўды будзе некалькі братоў спавядаць, можна спакойна вось так прыходзіць і спавядацца. Таму у бліжэйшую пятніцу запрашаем. Можна яшчэ таксама сваіх хворых запісаць на картачку, каб браты адведвалі іх і ў гэты месяц і наступныя. Ёсць інфармацыя ўжо адносна пастырскага візіту, каляды ў нашай парафіі. Ўжо, бачыце, зімовы час набліжаецца такі. Усіх, хто жадае прыняць нашых братоў з візітам, просім паведаміць у закрыстыі альбо ў парафіяльнай краме. Там можна на картачцы падаць свае дадзеныя: адрас, імя, прозвішча і нумар тэлефону. І вялікая просьба, вельмі вялікая, зрабіць гэта да 1 студзеня.
да, каб мы з братамі таксама ўжо з новага году адразу маглі пачаць хадзіць, каб мы маглі запланаваць гэтую праграму візіту. І перадапошняя аб'ява. Сёння, як мы тыдзень таму казалі, сёння на пачатак адвенту валанцёры нашага парафіяльнага Карытас і ў гэтым годзе ладзяць акцыю «Адкрый сваё сэрца» і прапануюць нам падтрымаць сем'і, якія выхоўваюць дваіх дзяцей з інваліднасцю. У нашым маладзечанскім раёне такіх сямей 24, і з іх 12 з'яўляюцца шматдзетнымі. Таму нам патрэбна сабраць 82 падарунка. Запрашаем да ўдзелу ў акцыі, каб падзяліцца часцінкай свайго сэрца з патрабуючымі, картку з іменем дзіцяці, якому будзеце рыхтаваць падарунак. І таксама больш падрабязную інфармацыю можна атрымаць у нашых валанцёраў, якія вось тут каля парафіяльнай крамы стаяць. Вельмі шчыра заахвочваем штосьці такое адвентавае, глыбокае і прыгожае зрабіць. І прыгадаем, што яшчэ ў нашай парафіяльнай краме ўжо ёсць аплаткі на вігілійны стол, які можна ўзяць. І таксама мы з братам Сергеем набылі многа новых экземпляраў Святога Пісання. Таксама можна набыць сабе, каб Біблія дома была. Шчыры дзякуй вам за малітву. Хлопцаў віншую, іх бацькоў таксама. Дзякую вам за гэтых хлопцаў цудоўных. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схіліце галовы на благаслаўленне. Усемагутны міласэрны Бог дае нам ласку, дзякуючы якой мы з вераю успамінаем прыйсце на свет Яго Сына і чакаем Яго другога прыйсця ў славе. Няхай Ён асвеціць вас святлом прыходзе ачага збаўцы і адорыць сваім благаслаўленнем. Няхай у зямным жыцці Бог дасць вам трываласць у веры, радасць у надзеі і плён у справах міласэрнасці. Мы радуемся прыйсцю нашага Адкупіцеля ў чалавечым целе. Няхай Ён адорыць вас вечным жыццём, калі зноў прыйдзе ў славе. Благословлення всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, няхай сыдзе на вас и застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Богу. Святый Архангеле Михаил, Держи нас у змаганні, супроць спокусу